Дорогие друзья, на нашем празднике президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко. Шановные соотечественники, поважанные гости, Александрия знов покликала сябров, и знов мы тут разом. Собрались, каб на імгненне спынить шалёный бег часу и звернуться до своих вытоков, хотя бы в думках. Сегодня тут на маляўнічым беразе Дніпра надзвычай моцна б'ецца пульс тысячагадовай гісторыі беларускай зямлі. Мы бачым яе ў творчасці таленавітых майстроў, у мелодыі народных песень, у сюжэтах старажытных абрадаў і ў чараўніцтве купальнай ночы. Гледзячы на маштаб гэтага свята, я кожны раз думаю, наш фестываль – увасабленне усяго, што мы з гонарам лічым з прадвечнай спадчыны. Гэта і найвялікшая каштоўнасць чалавечых адносін, заснаваных на сяброўстве, узаемнай павазе і гасціннасці. Тут усё гэта ёсць. Гэта каштоўнасць свайго роду, які працягваецца дзякуючы моцным традыцыям сям'і, клопату пра бацькоў, любові да дзяцей. І штогод мы бачым, як сюды едуць сем'ямі і беларусы, і нашы паважаныя госці. Наш фестываль таксама ўвасабляе каштоўнасць гістарычнай памяці, памяці пра сваё слаўнае мінулае, пра тое, што Беларусь – наша зямля. І карані нашы старажытныя, гэтую сувязь стагоддзяў мы адчуваем тут асабліва востра. І менавіта тут мы разумеем каштоўнасць нашага культурнага кода. У ім з самага пачатку былі закладзены імкненні беларусаў да справядлівасці, высокая маральнасць і патрыятызм. На такіх прынцыпах пабудавана і развіваецца сёння наша нацыянальная дзяржава. Нам штодзённа спрабуюць навязаць так званыя універсальныя каштоўнасці. Але ж яны не для нас. Глабальная дзяржава будучага – гэта утопія. Свет ніколі не будзе монакультурным. Няма такой ідэі, дзеля якой усе нацыі адмовіліся б ад сваіх этнічнай гісторыі, ладу жыцця і традыцый. Тым больш сёння, калі мы бачым, як руйнуюцца лёсы цэлых народаў, якія бяздумна сякуць карані дрэва сваёй гісторыі, непакоіць магілы продкаў, змагаюцца з помнікамі. Мы бачым гэта і разумеем, што без нацыянальнай годнасці няма і не можа быць волі, суверэнітэту, павагі і бяспекі. І зараз, калі ў свеце працягваецца барацьба за захаванне менавіта каштоўнаснай асновы дзяржавы, сапраўды незалежныя нацыі робяць усё, каб зберагчы свой самабытны лад жыцця. Ну як мы ў Расіі ці ў Беларусі. Народы аб'ядноўвае не культура адмены, а дыялог культур. У гэтым галоўны сэнс нашага свята. Вось тое, што натхняе нас на развіццё. Штогод Александрія запрашае сяброў з усяго свету дзеля міру і стварэння. А праз небольшы час у Віцебску мы также сустрэнемся пад гэтымі лозунгамі. Дарагія друзья, вы знаеце, што маё сэрца прынадлежыць этому уголку Беларусі. Здесь маё
место силы. Этот край, люди, которые в нем живут, научили меня любить свою страну и свой народ. И я не устану благодарить свою малую родину за проведенные здесь счастливые годы детства и моей юности. За ту энергию, которой сегодня питает меня эта земля. И я готов делиться ею со всеми вами. Будьте всегда счастливы, дорогие земляки. И, конечно, спасибо всем, кто делает этот праздник. Организаторам, режиссерам, артистам, мастерам. Всем, кто создает эту особую атмосферу дружбы и теплоты общения. Нашим дорогим гостям. Если мы будем везде, на каждом метре нашей Беларуси вести вот так, по-хозяйски, гостеприимно, благоразумно, будем приветствовать наших родных, друзей и даже тех, кто ошибся, но будут приезжать к нам с добрыми намерениями, у нас в стране будет мир. Как только мы начнем крошить и ломать, как только мы себя вознесем на небеса и будем там, а внизу казаться нам будет, что это народы второсортные, начнется война. Поэтому берегите то, что мы имеем, цените то, что мы имеем, и мы всегда будем жить в мире и согласии не только со своими соседями, они от Бога, их не выбирают, но и со всеми народами нашей планеты. Я хочу пожелать вам именно этого, мира и добра, ярких сегодня впечатлений от того музыкального действа, которое нам продемонстрируют представители не только белорусского народа. Будьте счастливы!